Ректор Чилійського університету, національний герой Чилі, важная постаць у гісторыі навукі і культуры Беларусі, Чилі, а таксама Польшчы і Літвы. Ягоным імём названыя вулканічны ланцуг, кветка і нават планета. Мы говорим про беларуса. А 2002 год у сувязі з 200-годдзем з дня ягонага нараджэння ЮНЕСКО назвала годам Дамейкі. Менавіта пра гэтага славутага беларуса і размаўлялі надоечы ў Гомлі, дзе ў абласной бібліятэцы прайшла прэзентацыя кнігі пра выбітнага асветніка. Калі ён прыехаў у Чылі, ён таксама быў прыкладам для ўсіх і нават, вы ведаеце, зрабіў рэфармацыю адукацыі у Чылі, быў адным з фундатораў Чылійскага універсітэту і нават 4 разы абіраўся рэктарам. Кніга пра Ігната Дамейку, багатая ў дакументы, лісты і дзённікі, з'явілася летась. На ўрачыстасць тады сабраліся нашчадкі навукоўца з Чылі, Аўстраліі, Злучаных Штатаў. У продаж кніга не трапіла, разышлася толькі па бібліятэках. Але пра слыннага філамата па мянушцы Жэгота варта памятаць і нам, яго землякам. У 14 год ён стаў самым юным студэнтам. У 18 дзейнічаў у таварыстве філаматаў з Міцкевічам і Чачотам. Браў удзел у паўстанні 1830-га, у паўстаннях Беларусі і Польшчы. Перабраўся з Міцкевічам у Парыж, дзе стаў выбітным геолагам і па запрашэнні Чылійскага універсітэту пераехаў туды, развіваючы навукі геалогіі, хіміі, геаграфічныя даследаванні ды горную інжынерыю. Аўтар шматлікіх падручнікаў, Дамейка пакінуў і вялікую сям'ю. Толькі прамых нашчадкаў налічваецца каля 200 чалавек. Ігнат Дамейка быў адданы навуцы, але сумаваў па радзіме. Пра гэта ёсць сведчанні і ў кнізе, і ў перапісцы з Міцкевічам. Ён некалькі разоў наведваў Наваградчыну, адзін раз перад самай смерцю, і пасадзіў там дуб. А дзень ягонага пахавання ў Чылі быў абвешчаны днём нацыянальнай жалобы.